Сігнал трывогі прагучаў каля 3 гадзін ночы. На водазаборы Лебядзёўка выйшла са строю запорная арматура, што прывяло да затаплення машыннай залы помпавай станцыі другога ўздыму і поўнага прыпынку водазабеспячэння. Без халоднай і гарачай вады засталіся райцэнтр, а таксама вёскі Саланое, Акцябр і Грабск. Рэакцыя была імгненнай. Камісія па надзвычайных сітуацыях пачала працу пасля экстранага збору. Каб аднавіць жыццядзейнасць раёна, камунальнікі і МНС працавалі сумесна з брыгадамі металургічнага завода і Рагачоўскага малочна-кансервавага камбіната. Асноўны прыярытэт – падвоз вады ў бальніцы, сацыяльныя установы і арганізацыя кропак раздачы для гараджан. Было организовано 5 точек раздачи питьевой воды в нашем городе. И своевременно информировалось население о местах, где можно взять бутилированную воду. Также было уже с ночи отработано с нашей торговлей о необходимости до завоза дополнительного объема питьевой воды в нашей торговой сети. Благодаря слаженной работе уже к 11 часам был запущен первый насос и началось постепенное поднятие давления в сетях. Інфармацыйныя паблікі Жлобіна працавалі на апераджэнне. Паведамленні ў сацыяльных сетках з дакладнымі адрасамі падвозу вады з'явіліся з самай раніцы. Жыхары горада сустрэлі камунальны збой з абсалютным спакоем. Людзі набіралі ваду ў бутэлькі, разумеючы, што гэта часовая паломка, якую спецыялісты ўжо ліквідуюць. Впервые в городе, при моей памяти, случилась такая ситуация. Но очень приятно, что водичка у нас с утра. Есть подвоз не только в нас, в каждом микрорайоне, я думаю, что не одна точка, то лично я благодарна. И спасибо руководству города, что пусть я постою, но я знаю, что я буду с водой. Сообщение пришло, наверное, в районе 9 утра, я заметил, просто как проснулись. И машина была с самого утра. Я думаю, что это просто поломка. Просто авария случилась, да все это. Должны все понимать. Дзякуючы згуртаванай працы, о 11-й гадзіне раніцы быў запушчаны першы насос, і ціск у сетках пачаў паступова падымацца. Адначасова з запускам сістэмы лабараторыі санітарнай службы раёна прыступілі да строгага кантролю якасці вады, каб захаваць поўную бяспеку пітнога водазабеспячэння. Осуществляется контроль силами санитарной службы Жлобинского района и нашими ведомственной лабораторией. Тоже проводится в точках, обозначенных производственным контролем, отбор воды для обеспечения безопасного питьевого водоснабжения. Водазабеспячэнне цалкам адноўлена і вада ўжо ёсць ва ўсім Жлобіне, але пакуль магчыма падзенне напору і якасці. Для піцця і гатавання ежы лепш выкарыстоўваць бутыляваную. Паводле папярэдніх дадзеных, прычынай аварыі стала няштатная сітуацыя падчас планавага рамонту абсталявання. Спецыялісты правядуць дэталёвы аналіз інцыдэнту, каб у будучыні выключыць падобныя праблемы. Крысціна Іванушкіна, Валерый Хапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».